казаць ці не? Зараз хаця б, ну, буду прабачэння прасіць ці ў вас, ці ў Касі, напрыклад, ці ў каго. Бо так выйшла, што я бачыў ССА літаральна за пару дзён да таго, як яго не стала. І я лічу, ну, я дагэтуль лічу сабе вінаватым, што я не зрабіў тое, што я яму абяцаў. Я не зайшоў да яго ў госці. Бо літаральна праз дзень пасля нашай зноў жа выпадковай сустрэчы я з'ехаў і на даволі працяглы перыяд працаваць над адным запісам Беласток, а праз дні 4-5, проста седзячы ў Беластоку, оп, памёр Анатоль Сыс. Прычым гэта толькі, здаецца, кажуць, што 9 траўня, а калі насамрэч, ж невядома, так? Вось мы з ім сустрэліся. Я проста баюся сабе ўявіць тое, што мы сустрэліся літаральна альбо ўвечар перад, альбо за дзень. І мы ну што, мы сустрэліся на ганку маленькага Прэстона на Багдановіча. І прагаварылі мы з ім, ну, хвілін 40, можа, гадзіну. І мы дамовіліся, што я да яго зайду і мы папрацуем над нейкімі тэкстамі. Я з'ехаў, і вось, і гэта той самы выпадак, калі як бы ты не хацеў, то ўжо не вернеш таго, што там хацелася б вярнуць. І, ну, ўжо, ну, а што шкадаваць пра тое, што ты не зрабіў? Таму, ведаеце, лепш усё ж такі рабіць. І без сваркі, без нічога, проста трэба рабіць, каб потым не шкадаваць і каб потым, знаеце, не хадзіць па гэтых памінальных вечарах. Мой гаспадар змяіны цар, ты ведаеш, як словы над вогнішчам купальскіх чар складаюцца ў замовы. Вось так хочацца, каб зараз тут бубны цяжкія выступілі. Мой гаспадар змяіны цар, святлом сваёй кароны ты кажаш шлях сярод імшар у храм дубоў зялёны. Мой гаспадар змяіны цар, твайго аблічча рысы да алтара нясем як дар. І я, і сёстры рысе. Мой гаспадар змяіны цар, ад хіжакоў дубравы хаваюць дзіўны твой алтар без абразоў і слоў.